Па статыстыцы выратавальнікаў за адыходзячы год звыш 90 аўтамабіляў у Брэсцкай вобласці былі знішчаны альбо пашкоджаныя агнём. Прычыны самыя розныя. Гэта няспраўнае электраабсталяванне, праблемы з паліўнай сістэмай, узгаранне тэхнічных вадкасцей і іншыя. Среднее время выбирания автомобиля составляет 5-10 минут. Соответственно, наличие исправного огнетушителя очень важно для обеспечения безопасности. Надежнее всего для обеспечения безопасности автомобиля приобрести огнетушитель с массой огнетушащего вещества не менее 4 кг, порошковый. И обязательно убедиться, что огнетушитель сертифицирован на территории Республики Беларусь. Тэорыя тэорыі, а вось як карыстацца тым жа вогнетушителем, як правільна падысці да палаючага аўтамабіля, што рабіць у першую чаргу і чаго не рабіць увогуле, адказы на гэтае пытанне і гучалі падчас правядзення сумеснай прафілактычнай акцыі. Быў і практычны паказ дзеяння вадзіцеля, як тушыць узнікшы пажар і калі лепей хутка выклікаць выратавальнікаў і не рызыкаваць сваім жыццём. Проведение профилактической акции «Безопасный автомобиль» в первую очередь обусловлено тем, что на территории Брестской области, непосредственно города Бреста, участились случаи, когда возгораются автомобили, и водители не знают, как правильно себя вести в случае чрезвычайной ситуации. Юрий Печур, Александр Сивицкий, телерадиокомпания «Брест».